Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Зазірнуць у свой унутраны свет і яшчэ раз задумацца пра мэту і сэнс не толькі свайго асабістага жыцця, так вось акрэслівае сваё журналісцкае крэда мой сённяшні суразмоўца, заслужаны журналіст Беларускага саюза журналістаў, пісьменнік Уладзімір Барысенка. Вітаю, Владзімір. Палка прывітання. Уладзімір Барысенка, паэт, публіцыст. Нарадзіўся ў вёсцы Яковлевіча ў Варшанскім раёне на Віцебшчыне, дзе вучыўся ў сярэдняй школе. У 1975 годзе скончыў факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працаваў ліцупрацоўнікам газеты «Знамя юнасці», а ў сельскай газеце прайшоў шлях ад карэспандэнта да адказнага сакратара і рэдактара аддзела. Рэдагаваў шэраг часопісаў, а да 2009 года з'яўляўся намеснікам галоўнага рэдактара газеты «На стражы». Пазней працаваў ліцупрацоўнікам дэпартамента аховы Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. З 1977 года з'яўляецца сябрам і заслужаным журналістам Беларускага саюза журналістаў, аўтар шэрагу кніг і ўладальнік шматлікіх узнагарод, у тым ліку ганаровай граматы Савета міністраў Рэспублікі Беларусь і прэміі «Залатое пяро». Ну вось, Уладзімір, шмат узнагарод, і, напэўна, все-таки апошні узнагарода падзяка Уладзіміру Барысенку за вялікі асабісты ўклад в стварэнне персанальнай энцыклапедыі «Уладзімір Караткевіч». Вось толькі што выйшла нядаўна гэтая энцыклапедыя, і я ведаю, што вось такая падзяка, значыць, колькі артыкулаў было напісана Уладзімірам Барысенкам? Усяго артыкулаў атрымалася 14. Я напісаў 12, але пару з іх з двох зрабілі адзін. Такім чынам, 12 артыкулаў, ну, можна лічыць 14. У тым ліку там некалькі ёсць пра мяне радкоў в энцыклапедыі. Гэта быў цяжкі вельмі шлях пазнання. Справа ў тым, што калі я давёўся, што выходзіць энцыклапедыя, калі да мяне звярнуліся з просьбай дапамагчы, я зразумеў, што прыйдзецца шмат працаваць. Займаліся падрыхтоўкай энцыклапедыі вядомыя людзі, вядомыя пісьменнікі, вядомыя журналісты, вядомыя літаратары, навукоўцы, музейшчыкі. І, канешне, да мяне яшчэ, калі складалася спіс устаноў, асоб, іншых людзей, якія там нейкім чынам былі звязаны з Караткевічам, ужо расхапілі, як кажуць. Засталіся тыя моманты, якія былі ці ўвогуле не даследаваны да канца, альбо малавядомыя. Цягам года я працаваў. Дарэчы, гэтая праца надрукаваная асобна у газеце «Наша слова». У двух нумарах, 50-51 за мінулы год, змешчаны разварот, і яшчэ ў газеце «Паласа» і «Калонка». Гэта поўнасцю моя энцыклапедыя Уладзімір Караткевіч. Тая, што надрукаваная ў энцыклапедыі ў самой кнізе, у томе, тая ў скарочаным варыянце. Ну, а ў чым быў выкліканы вось такі інтарэс менавіта да тваёй асобы, каб удзельнічаць у гэтай працы ў энцыклапедыі? Справа ў тым, што да 75-годдзя Караткевіча перад адкрыццём музея ў Оршы, у маёй радзіме, я напісаў эсэ «Сучаснік будучыні». А гэтаксама крыху пазней напісаў маленькую паэму, прычым Караткевічу называецца «Капсула часоў». Недзе знайшлі гэтыя надрукаваныя рэчы і звярнуліся да мяне, як да того, хто мог нешта такое зрабіць яшчэ. Між іншым, падводзілі конкурс на лепшую работу у прозе пра Караткевіча. І я атрымаў дыплом за эсэ гэтая «Сучаснік будучыні». Гэта мой першы дыплом, які атрымаў за працу Караткевіча. Тое, што ты не паступіў першы год і пайшоў працаваць на Аршанскі льнокамбінат, гэта ўсё таксама вядома, таму што конкурсы сапраўды былі вельмі вялікія у вышэйшыя навучальныя установы. А вось радзіма, мы перад гэтым гаварылі пра тое, вёска Яковлевічы, а ты сказаў фабрычны пасёлак Яковлевічы. Так вось, там знаходзілася суконная фабрыка барона Корфа. Хто б мне калі што не казаў, фабрычны пасёлак застанецца ў мяне
самым галоўным улюбёным адрасатам. Ну ты ж не працаваў на фабрыцы барона Корфа. Не паспеў. Справа ў тым, што на фабрыцы працаваў мой дзед Лука Павлович Барысенко. У нас выкладаў гісторыю Ефрем Авелович Лобченко. Цудоўнейшы чалавек, гісторык, бальшавік да канца нагці. І аднойчы перад чарговым святам касмічнай рэвалюцыі ён сказаў: трэба дапытаць сваіх дзядоў ці бабуль, хто рабіў рэвалюцыю. Ну, я прыйшоў дамоў і кажу: дзед, ці рабіў ты рэвалюцыю? Ён кажу: канешне, рабіў, а як яшчэ? Аказваецца, дзед быў, супрацаваў там на ткацкай, на этой фабрыцы, на нашай сконнай, а потым, калі барона прагналі, дзед быў першым сакратаром партыйнай ячэйкі ў 20-е гады. Гісторык. Ну, першыню паставіў мне на 2 клеткі, гэта ў дзённіку 5. Ты вось праілюстраваў сваю цытату: чалавека на малую радзіму цягнуць не толькі ўспаміны пра дзяцінства, тут усё намнога глыбей. Гэта моцныя вялікія карані маіх дзядоў і прадзедаў. Часта бываеш на малой радзіме? Менш, чым раней. Але нават у сне сню кожны дзень, амаль кожную ноч. Мару і думаю, каб хутчэй даехаць туды. Найперш хачу паставіць помнікі сваім дзедам. Ну вось ўсё-такі журналістыка прыйшла, і першыя публікацыі былі ў час службы ў войску. Першыя публікацыі пачаліся з воздушного часового, так называлася наша армейская газета. Я служыў, дарэчы, у Оршы, на радзіме. Вось у першы верш, дарэчы. Называўся ён «Бяроза, памятнік жывой». І на дзіва, вялікае дзіва, гэты верш стаў пераможцам конкурса да свята перамогі. Так вось атрымалася. Адзін корэспандэнт з Балтыйска, сапкор быў гэтай газеты, і ён прапанаваў напісаць заметку. І я не збіраўся стаць журналістам, ні паэтам, ні пісьменнікам. Я ж табе кажу, што хацеў стаць гісторыкам. Пасля той вядомай 5-кі хацеў стаць гісторыкам. А тут, я, наверное, быў больш падрыхтаваны для пісьма ў арміі. І я напісаў гэту першую заметку пра нашага аднаго радавога, які не падцягваўся, а потым ён стаў займацца над сабой, фізічна ўзрос, узмацніўся, адчуў адказнасць за сваё цела і за сваю гармонію ўвогуле, і надрукавалі. І пайшло, і я там шмат друкаваўся, вельмі шмат. Я не хадзіў у звычайную сталовую у войску. У нас быў ракетны полк у Оршы, я хадзіў у афіцэрскую сталоўку. Грошы былі, ганарар пасылалі, нармальны ганарар, дарэчы. Не 12 рублёў, як сержанту плацілі, а ў 2 разы болей атрымліваў. І афіцэры ўсе з такой нейкай, разумееш, не зайздрасцю, а незразумеласцю, з нейкай такой непрыязнасцю глядзелі, як гэта сержант ходзіць разам з афіцэрамі есці. Першыя вершы ты пісаў па-руску? Самае цікавае, калі я паказаў іх аднойчы Генрыху Давыдовичу, ён кажа: ты пачытай уважліва, у цябе ж беларускія словы тут. Пішы на беларускай мове. І я вось пасля яго заўвагі стаў пісаць на беларускай мове. Першым сказаў Генрыху, другім сказаў Камейша, Казік. Кажа: не, трэба пісаць на беларускай ўсё-такі. У цябе тут беларуская, і у цябе адчуццё беларускае, і думка беларуская. А калі думка беларуская ёсць, то толькі цалкам замацаваць яе вершавана. Вось яшчэ адно такое выказванне тваё: для мяне родная мова матчына у прамым сэнсе гэтага слова. Правда, што маці была знаёма з Янкам Купалам? Да, гэта яшчэ адна геніяльная абсалютна гісторыя. Маці нарадзілася ў Копасе. Мой дзед па маці, Ігнаценка Ілля Нікіфорович, і бабуля Маша працавалі тады хлебапёкамі першай катэгорыі ў мясцовай хлебапякарні. Купала, калі прыехаў у Ляўкі ў 35-м годзе, ён адразу ж праз, наверное, месяц ці колькі быў ужо ў Копасе. Купала быў да сябе вельмі далікатны чалавек. І ў яго пайшлі па тварыку такія нейкія прышчыкі, як у народзе кажуць. Ён захваляваўся і паехаў у Коп, і там пазнаёміўся з маім дзедам. І дзед мяняў дрожджы хлебныя на піўныя. І Купала гэтыя піўныя дрожджы ўжываў.
і так лекаваўся з дапамогай майго дзеда. А бабка Марыя сябравала з жонкай Купалы. І яна па яе просьбе сачыла за дачай, за лецішчам у раўках. І пыталася, хто прыходзіў, колькі было чалавек, хто прыязджаў. А прыязджалі Колас і Броўка. Купала любіў такія вечарыны праводзіць там з мясцовай моладдзю, з дзяўчынамі. І аднойчы прыехала Владислава Францевна і кажа: «Маша, кажы праўду, што яны тут рабілі?» Ну, яна кажа, што прыйшлі дзяўчаты, танцы былі, вершы чыталі, гэта. Яна бярэ дрын і пабіла у гэтай лецішчы ўсе вокны. І потым прыходзілі майстры, шклілі па новыя вокны. Вось такі быў цікавы момент. Трэба заканчивать нам нашу гутарку традыцыйнай нашай апытанкай. Што значыць для вас любіць сваё? Першае такое пытанне. Любіць сваё – гэта значыць ніколі не здрадзіць свайму дзеду і бацьку. Заставацца да астатку, быць сынам сваёй зямлі. А назавіць 3 месцы ў Беларусі, дзе варта пабываць кожнаму беларусу. Кожны беларус павінен пабываць найперш у тваім родным Полацку. Не таму, што наш вядомы вядучы родам адтуль. Там трэба не тое, што пабываць у музеі друкавання, не тое, што там пахадзіць. Там трэба падыхаць намоленым прад славай асенняй паветрам, паглядзець на ладдзю беларускай дзяржаўнасці, схадзіць у музеі. Там гэта увогуле месца, якое найперш павінен быць у думцы і ў дзеяннях і ў чынках кожнага беларуса. Ён павінен там абавязкова пабываць. Трэба пабываць у Брэсцкай крэпасці. Гэта святое. Тым больш зараз там новыя экспазіцыі, як ведаеш, вароты, там, дзе наступалі немцы, гэтыя, як перабіраліся ўсё гэта, Брэсцкай крэпасці. Ну, а трэцяе, я лічу, што гэта нясвіжскі, конечно, палац Радзівілаў. Калі была б такая магчымасць, з кім бы з выбітных асоб нашай гісторыі хацелася б сустрэцца і пагаманіць? Мне сёння дужа хацеў сустрэцца са Скарынам. Я па яго запытаў: скажыце, як такое было магчыма друкаваць першую кніжку, першы псалтыр? Псалтыр, па-моему, так жа там была кніжка. І як ён лічыць, што будзе далей з нашымі лічбавымі тэхналогіямі? Як бы ён надарагаваў на сённяшні дзень у такім выпадку, і як бы ён сказаў пра далейшае развіццё кнігадрукавання. Каго зараз вось ты чытаеш і каго б з беларускіх пісьменнікаў сучасных ты параіў бы пачытаць нашым тэлегледачам? Быў такі нямецкі філосаф Георг Зіммель. У яго кніжка ёсць «Созерцание жизни». І вось эту кніжку я штудзірую. Гэта філасофская кніжка, там пра культуралогію, пра культуру, пра навуку, вельмі цікавая. Раней яно не выходзіла. Гэта піцерцы спадобаліся, і яны выдалі гэтую кніжку, і вось я яе чытаю. Адначасова я чытаю, канешне ж, ты мог і здагадацца сам, і рэкамендую табе і ўсім Янку Сіпакова. Я лічу, што гэта быў пражыццёвы класік. У кантэксце сённяшніх з'яў і падзей вельмі важна, я лічу, можа і найперш гэта пачытаць. «Дзве душы» Максіма Гарэцкага. Гэта рэч, якая павінна сёння аб'яднаць нацыю. Урэшце рэшт зразумець, хто ты, навошта, што трэба зрабіць, каб умацаваць нас, каб мы разам былі і жылі шчасліва. Ну што ж, я жадаю табе вось здзяйснення таго, пра што ты гаварыў, і новых кніжак, і новых цікавых сустрэч. І я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў заслужаны журналіст Беларускага саюза журналістаў, публіцыст, паэт Владзімір Барысенка. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.